Калі хочам быць людзьмі звацца, як беларусы часта кажуць, што перш за ўсё адраджаем гісторыю, ёй лягчэй за ўсё адраджаць, яна прыемна вывучаецца і робіць нас сапраўднымі людзьмі і грамадзянамі, годнымі незалежнай краіны. А другое мову. Мову доўга трэба адраджаць. Гэта можа зрабіць толькі ўлада. Добра, што сёння грамадскасць так падтрымлівае гэтую ідэю. Але толькі ўлада спакойна можа зрабіць, яна зробіць беларуская ўлада, а сённяшняя беларуская ўлада. Сёння ўлада, я не ведаю, но яна прамаскоўская, акупацыйная, якая заўгодна, таму што беларускасць марнее, але не знішчыць. Вот, поверьте мне, не знішчыць. Вот вспомните, как многим беларусам захотелось быть беларусамі, і ў замежжы таксама. Это пасля 20-го года. Беларусам пасля такого праяўлення маніфестацый жадання свабоды, незалежнасці, годнасці, ўрэшце рэшт. Беларусам стала быць, калі не модна, модна, это кепскае слово. Вот ганарова быць беларусам. Но гэта ж мы самі зрабілі. Вот тым, што мы выйшлі і сказалі «не». Вот мы выпряміліся, выпрастоваліся, і вот мы уже такія. Самае галоўнае разумець, што наша гісторыя, наша культура, яны надзвычай багатыя. Не ўсім народам, нават балтыйскім пашчасціла з такой гераічнай, з такой трагічнай, з такой фантастычнай для нашага духа гісторыі, як маюць беларусы.